Я ніколі не чуў гул сірэн. Я не бачу, як чырванее неба над взарваўшымся рэактарам. Я нарадзіўся праз многа гадоў пасля таго, як здарылася гэтая трагедыя. І я маю пасведчанне пацярпеўшага ад катастрофы Чарнобыльскай атамнай электрастанцыі. Калі мне гавораць Чарнобыль, то ў мяне ўнутры ўсё сціскаецца, таму што гэта не проста слова ў падручніку, а гэта боль, які дагэтуль яшчэ не праходзіць. 40 гадоў – гэта ўзрост маёй матулі, якую я ўжо не памятаю. 40 гадоў – гэта цэлая вечнасць і ў той жа час адно імгненне. Мяне завуць Вова, і я жыву ў спецыяльнай школе-інтэрнаце ў Бабічах. Бабічы – гэта аграгарадок, які знаходзіцца ў зоне, якая пацярпела ад радыяцыі. До 1998 года вёска з'яўлялася зонай з правам на адселенне. Сёння ў Бабічах жыве 722 чалавекі. Дзякуй Богу, што тут засталіся жыць мае настаўнікі, мае выхавальнікі. Дзякуй Богу, што былі такія смелыя людзі, якія коштам свайго жыцця выратавалі нашу зямлю, нашу вёску, нашу будучыню. Нядаўна ў нас была экскурсія па вёсцы. Мяне вельмі ўразіў дзед Сцяпан, які сядзеў на лаўцы і глядзеў на поле. Я ў яго запытаўся: «Дзядуля, вы не баяліся тут жыць пасля катастрофы ў Чарнобылі?» Дзед Сцяпан усміхнуўся і адказаў: «Сынок, гэта мая земля. Яна мая, і яна адраджаецца. Паглядзі, вунь буслы гняздо звілі. Буслы не селяцца ў дрэнным месцы. Адраджэнне – гэта калі ты не здаешся, працягваеш жыць, нават калі цяжка. Адраджэнне – гэта калі пасля самай страшнай хваробы зямля і людзі не паміраюць. Яны змагаюцца, яны хочуць жыць, як я. На гэтую тэму я склаў невялікі верш. 40 гадоў мінула з тых часоў, калі страшная трагедія ўскалыхнула нашу зямлю і цішыню лясоў. Але цяпер адраджэнне вярнулася. Буслы вьюць гнёзды на старых слупах. Рута цвіце, і я усміхаюся. Жыццё прабілася сквозь вялізны страх. Дзякуй Богу, дзякуй зямельцы, за дужасць, за моц, за натхненне маё. І ты таксама будь чалавекам. Зберагай прыроду, як сэрца сваё.